Усім прывітанне яшчэ раз, з вами па-ранейшаму Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і наш чарговы госць у студыі, заўсёды рады яго бачыць, хоць апошнім часам ён вельмі рэдка да нас завітвае, таму што гэта сапраўды і ў прамым і ў пераносным сэнсе чалавек-аркестр. Ну мало того, што ён мульціінструменталіст, так у яго яшчэ пастаянна столькі спраў, столькі праектаў, столькі паездак адначасова ў розныя бакі, што выцягнуць яго ў студыю дастаткова складана. Такім чынам, вітайце, заснавальнік ініцыятывы «Спеўны сход» і «Дома творцаў», кіраўнік гурта «Касары», і далей мне я аднойчы паспрабаваў у анонсе прапісаць усе яго заняткі, усе яго пазіцыі і гэтак далей. Мне сказалі, дык гэта ж немагчыма пералічыць усё. Такім чынам, вітайце, Сяржук Догушаў. Прывітанне, Сяржук. Добрый день. Сяржук, давай пачнем з тэмы складанай, дакладней тое, пра што мы з табой не адзін раз казалі, на што звярталі ўвагу і што было на мяжы закрыцця. Дом творцаў, у якім ён стане сёння? Зараз такая падзея адбываецца важная вельмі, і разам з куратарам гэтай падзеі, разам з вядомым мастаком Андрэем Духоўнікам мы распачалі міжнародны пленэр, мастацкі пленэр, в якім удзельнічаюць 3 мастакі з Беларусі, 3 польскія. Вось такі пленэр у нас плануецца, і уже 29-го ў суботу адбудзецца выстава, вернісаж прац мастакоў, які працавалі цэлы тыдзень актыўна все разам, і вось будзе такі вернісаж, куды ўсіх запрашаем. І гэта, мабыць, самае, што дало такой новых подых, некая новая старонка. Мы раней не праводзілі пленэр, але такі першы пленэр, які называецца «Масты культуры». І збольшага так, дом выжыў, прайшлі гэтыя цяжкія выпрабаванні. Дом выжыў, мы працягваем прымаць усіх жадаючых, хто апынуўся з творцаў у бядзе. Вядома, што дом адзін, такі на всю Варшаву творцаў, але там ужо за гэты час шмат хто і пажыў, і пазаймаўся творчасцю, і рэалізаваў свае праекты, таму працягваем, больше не буду нічога казаць, а то еще нешта здарыцца. Сурочыць, говоришь, да? Ну, прынамсі, вось я абсолютно без усялякіх сумневаў, што розныя праекты пад пляцоўку для вас прыдумаць гэта не праблема і не пытанне. Было самая праблема захаваць гэтую пляцоўку, і на дадзеным этапе гэта пытанне вырашана, ну, прынамсі, на нейкі час. На нейкі час до конца года, колькі там засталось, пакуль вырашана. Новы год будзем чакаць далей. Я думаю, што хацелася, не буду ўжо казаць, хацелася там зноў, каб было шмат і рэзідэнцыі, там мы ж папрацавалі ўжо і зрабілі яшчэ адзін праект, як стыпендыі. Якраз эти стыпендыі адбыліся весной і летом. У нас былі праект стыпендый. 10 творцаў з Беларусі атрымалі стыпендыі, гэта і музыкі, і літаратары, і таксама мастакі, якія стварылі свае праекты. Это вельмі важна, што людзі ў гэтым удзельнічаем. Мы працягваем, акрамя таго, захоўваць, дапамагаць у стварэнні новай беларускай культуры, да, і агулам новых твораў мастацтва, музыкі і так далей. Давай яшчэ коротко. Ну, па-першае, ты сказаў, што будзе выстава ўжо 29-го. А дзе, калі, куды глядзець? Так, выстава адбудзецца, я зараз адчыняю старонку, у мяне дзесьці інфармацыя. Гэта польская галерея, она называется ТАСС Gallery, это Тарчинска 3 в Варшаве, 29 лістапада 18 гадзіне. То запрашаем. Я думаю, гэта яшчэ праект цікавы не толькі будзе беларусам, але агулам всім еўрапейцам і палякам, таму што удзельнічаюць 3 польскіх мастакі, і так можна казаць, што все мастакі, які удзельнічаюць пленэры, это такія узроўня вельмі моцнага, прафесійнага, сусветнага нават, я б сказаў. Такім чынам, вынікі гэтага пленэра можна будзе паглядзець, як ужо сказаў Сяржук, у суботу 29 лістапада у галерэі па адрасе Тарчынска 3. Коротка, можа быць, калі вот закрываючы гэтую тэму, усё ж таки пленэр беларускіх і польскіх мастакоў. Чаму вырашылі спалучыць? Нас падтрымала месца Варшава, праект «І на пшэсчань», і
агулам уже захацелася больш ісці на розныя калабарацыі і я спадзяюся што гэта такі першы наш планер, а можна зрабіць падобныя планеры міжнароднага кшталту і не толькі в Польшы, напрыклад. Ён так і называецца масты культуры. То бок мы наводзім масты, мы умоўна кажучы, беларускія творцы, мастакі ў дадзеным выпадку паказваюць свае здольнасці, заводзяць свае знаёмствы, а там у дадзеным выпадку палякі паказваюць сваё. Ну і безумоўна такі абмен культуры. Да, гэта вельмі важна абмен, таму што часам творцы закрываюцца, часам творцы жывуць сваім кам'юніці, сваёй супольнасцю, і я лічу, асабліва по беларускім мастакам важна вось выходзіць ужо, калі яны асабліва пражываюць в Польшы, ці агулам плануюць далей развіваць, там выходзіць на добрыя галерэі, заводзіць кантакты і з мастакамі з іншых краінаў. І таксама знаёміцца, вось як развіваецца мастацтва тут в Польшы, як праходзіць галерэі. Прычым ужо сёння стартуе таргі штукі, адзін з буйнейшых такіх фестываляў мастацкіх у Варшаве, можа і в Польшы, дзе польскія мастакі выстаўляюць свае карціны на продаж. Таксама можна схадзіць і наведаць. Таму што гэта важна для пашырэння, для разумення і, канешне, знайсці агульныя тэмы. Вельмі цікава, калі адбылася першая сустрэча польскіх беларускіх мастакоў, наколькі, ну, конечно, все пачалося зноў рэчы паспаліты, гістарычныя все тэмы, але наколькі было цікава некаторым нават польскім мастакам дазнацца, хто зараз такіх вядомейшых, хто зараз у Беларусі творыць, хто яшчэ нават, ну, ёсць яшчэ, да, хто нават яшчэ можа выстаўляць штосьці такое нармальна, а, конечно, частка мастакоў пад забаронай такіх вядомых мастакоў, якім складана в Беларусі выставіць свае карціны, напрыклад. Дарэчы, калі прыгадваць іншыя праекты ў межах вось менавіта дома творцаў, там тыя ж самыя рэзідэнцыі, якія выладзілі там для музыкаў, там для іншых творцаў, то гэта было такая скіравана на тое, што вось збіраюцца розныя людзі і робяць нейкі сумесны праект. Там оперу пішуць, потым рэпетуюць, паказваюць і гэтак далей. У дадзеным выпадку ёсць нейкая размова пра нейкі сумесны праект? Сумесны в тым, што людзі знаходзяцца в адной прасторы, яны заўсёды камунікуюць, нават на абед разам ходзяць. І тут наражаюцца тэмы, розныя тэмы, але кожны мастак, гэта індывідуальнасць, кожны мастак, гэта ўжо складзены свой стыль, свой погляд на все, але я кажу, из-за того, что мы знаходзімся в адным асяроддзі, там я думаю, уплывы, нейкія плыні ёсць такія, вось паразмаўлялі на гэту тэму, і тут нарадзіўся твор, такая карціна. Што датычыцца рэзідэнцый, так, там ідзе канкрэтны расклад, там прыязджаюць творцы, прычым розных, задача, каб падтрымаць менавіта тых, я ведаю, да, такіх ужо багатых, хто былі ў рэзідэнцыях, ну, каму гэта рэзідэнцыя дала штуршок, магчымасць, потым я ведаю, што ты ўжо рэзідэнты, мастакі далей уже самі пачалі выстаўляцца, там знайшлі нейкі кантакт. І там уже ёсць пэўны расклад, калі мы ходзім там, сёння мы ідзем в музеі, заўтра мы сустракаемся в акадэміі мастацтваў, з прафесарам малюем, а послезаўтра так. Это такое трошки як амаль што адчуць себе зноў студэнтам. То планер это, да, уже такая гісторыя зусім іншая. Ну і такім чынам 29 лістапада падчас выставы на пляцоўцы Тарчынска 3 можна будзе пабачыць працы, якія былі напісаныя падчас менавіта гэтага пленэра. Да, і гэта, як магу казаць, гэта цуд, што вось тут яны створаны, і калі б не было, напрыклад, гэтага пленэра, гэтых прац бы не было. І за 5 дзён нарадзіліся новыя творы. І сапраўды яны могуць стаць будучымі творамі мастацтва галерэі сучаснага мастацтва Беларусі. Калі вось казаць пра выхад са сваёй бурбалкі, пра тое, што трэба неяк ўсё ж таки за межы выходзіць і знаёміцца там і гэтак далей, пра што мы казалі і чаму спрыяе зараз менавіта вось гэты беларуска-польскі пленэр мастакоў. Але, Сяжук, як табе падаецца, ўсё ж таки ці адначасова не будзе адбывацца працэс сацыялізацыі беларускіх творцаў ось у мясцовасць, нейкай, я не ведаю, не то што адаптацыі, а некага такога улівання ў мясцовую культуру, і мастакі будуць станавіцца там, ну, творцы будуць станавіцца мясцовымі творцамі, а не беларускімі. Ну, часам, да, дадаецца беларуска-польскі мастак і так далей, але як сябе
гэты творца адчувае ў гэтым, як гэты творца сябе ставіць, да, прадстаўляе і так далей. І калі чалавек ужо сфарміраваны, калі чалавек ужо знайшоў той стыль, метады і агулам думку, што он робіць, як ён робіць, я думаю, гэта трэба даносіць далей на еўрапейскую публіку. Беларусь частка еўрапейскай культуры, і трэба гэта ведаць, не закрывацца. Я скажу, што часам нават з-за таго, што вельмі закрытая краіна, большасць не ведаюць ангельскай мовы, там тых жа творчых людзей, а навошта там не патрэбна ангельская мова. А калі мы выязджаем ўжо там прыехаць на нейкія пленэры і яшчэ нейкія сустрэчы у Францыю, яшчэ кудысьці, то тут ужо без ангельскай мовы будзе складана. Але тут ёсць яшчэ мова мастацтва. Сапраўды мастакі будуць, канешне, разумець адзін аднаго нават па фарбах, па карцінах, па творах. Добра, давай яшчэ раз. 29 лістапада, Варшава, адрас Тарчынска 3. Там ёсць такая галерэя, дзе будуць выстаўлены працы беларускіх і польскіх мастакоў, якія бралі удзел у пленэры Дома творцаў. Наступны твоя ідэя, хацелася просто таксама узгадаць, бо ты браўся адрадзіць спеўныя сходы. Атрымалася? Праходзіць, але больш в такім фармаце. Мы былі на фестывалі ў Мюнхене, беларускі фестываль Мінск-Мінга. Напрыклад, там у афішы было спеўны сход, і касары мне ў гэтым дапамагалі гурт, мы спявалі разам і спявалі бяседныя песні. Часам на нейкіх маіх выступах гэта адбываецца, але так як ініцыятыва, якая будзе стала, кожны месяц адбываецца спеўны сходы, пакуль я гэтага не зрабіў. Магчыма, трэба нейкі пэўны час, каб зразумець, можа быць, даць новую форму, хочацца штосьці новага дадаць, але спеўны сход ён сам па сабе ўжо, кажу, людзі так спяваюць на канцэртах, людзі прыходзяць, я на сваіх выступах заўсёды 1, 2, 3 песні мы разам все выконваем, спяваем, плюс столькі выдадзена ўжо спеўнікаў, што я кажу еще раз, да, ёсць такая старонка спевы.орг, дзе мы выклалі все відэа YouTube спеўных сходаў, якія яшчэ ў Беларусі праходзілі. Там ёсць тэмы спеўных сходаў, можна паспяваць манюшку зайсці, можна нейкія народныя песні, там калядныя, веснавыя і так далей, на розныя тэмы. І што адбываецца, так, в эміграцыі часам становіцца брэндам, калі кожны раз летае в Амерыку праводзіць купалі ці каляды, вось людзі гуртуюцца, і тут можна паспяваць і калядныя песні купальскія. Просто давайте збярэмся паспяваць. В эміграцыі я чуў, што не все так і імкнуцца. Вось калі прафесійны курс рабіць, я працягваю праводзіць курсы мужчынскіх спеваў, збіраецца мужчыны, я вельмі рады, што у Варшаве можна сабраць групу мужикоў, з імі пачаць спяваць, і з гэтага может быць гурт і так далей. То так агульна сабраць такую колькасць, там як было у Мінску в свой час, у Беларусі это было неяк в той час моцна запатрабавана, калі людзі прыходзілі паспяваць на фоне гэтага всего, паспяваць свае родныя беларускія песні, пазнаёміцца з рэпертуарам, адчуць сябе часткай нацыі. То в эміграцыі я бачу, што нават калі праводжу сходы, не такой колькасці людзей. То есть тут яшчэ момант, людзі пачынаюць зноў тое ж самае пытанне: а навошта мне туды хадзіць, я ж не ўмею спяваць, я ж усім не пра спевы. Але ж там же іншая сутнасць, можна не ўмець спяваць, але пабыць у гэтым, адчуць гэту вібрацыю ўсяго. Ну і другі момант, людзі часам баяцца цяпер, што патрапіць на відэа. Потрапіць на нейкае відэа, а потом в інтэрнэце это пакажуць, а тут дзесьці засвяціўся, а я еду дадому ў Беларусі, і будуць праблемы. Ну, такая, на жаль, гісторыя, але я вельмі рады. Гэта датычна нават розных там харавых спеваў. Ну, ладно, ёсць пэўныя хары, там вольны хор, якія там прызнаныя экстрэмісцкімі, там ці тэрарыстычнымі арганізацыямі. Но калі людзі ў Варшаве збяруцца там на нейкі мужчынскі хор, і гэта на відэо, и что, за того только что... будут бояться, в любом разе будут бояться, что а куда это видео пойдзе, то бок гэта народ пойдзе. Да, і гэта сітуацыя, то есть падумаць в тыя часы, там, калі мы здымалі спеўныя сходы, калі адбываліся там 18-19 годзе у Мінску, калі там стаяла человек 150 спявал песні, ніхто нават бы не сказал, так, мяне не здымаць. Тут просто дастань камеру, все, частка людзей пачынаюць сыходзіць, частка людзей толькі не здымаць, і в принципе на мерапрыемствах уже ёсць налепачкі, да, то есть толькі не здымаць.
Таму ну ці не здымаць просто спяваць, ці я кажу што але ж гэтыя здымкі былі важна, што людзі потым маглі гэтыя песню ўзгадаць. О, як мы спяваем крута натоўпам такім. Там вось такая трошкі ну такая так сабе сітуацыя, што за гэтага всяго частка людзей сапраўды не будзе прыходзіць на мерапрыемства. Сяржук, а гэта просто перастрахоўка, вот як ты лічыш, ці сапраўды ёсць рэальныя прыклады, калі заспевы там у нейкіх калектывах, якія не прызнаныя, умоўна кажучы, гэтым рэжымам там нейкімі экстрэмісцкімі, але людзей ўсё адно там, ну можа не каралі, але стваралі ім ну нейкія праблемы. Хутчэй предасцярога такая вось. Лепш я вось у польскіх я паспяваю, таму што ну што это палякі там, а вот то што з беларускай, там можа нейкая арганізацыя таксама я не ведаю, экстрэмісты они ці не экстрэмісты. Лепш я не буду спяваць, свяціцца сваім тварам. Мне там еще туды, а у меня там бацькі, а у меня там кватэра ў Беларусі так далей будуць казаць. Ну і агульна так. Але я кажу, лепш уже тады не здымаць відэа, просто збірацца всем разам, спяваць, знаёміцца з рэпертуарам песень. Але гэта ёсць патрэба. Я кажу, наколькі актыўна рэагуюць, калі я дастаю там спеўнік бяседныя песні, і мы такія, давайте наши бяседныя песні паспяваем. І все там пачынаем «Роса, росу расела, а жонка мужа парасела». І от такі настрой. Асабліва, калі назірае там, вот, ну, вельмі ж багата, тут я кажу, уже десяткі рэстарацый, пабаў беларускіх у Варшаве, але ёсць фоновая музыка, часам караоке, і калі мы там прыходзілі в свой час касарамі, пачыналі спяваць, это было вельмі круто. Людзі рэагуюць, не хапае, вось нейкі момант, асабліва на нейкіх бяседах, вось просто сабраліся на выходных беларусы піва папіць. Вот не хапае вось гэтых самых супольных спеваў. Я думаю, спяваюць все роўна людзі. Дарэчы, я памятаю, ну прынамсі у мінулым годзе у цябе была такая забаўка, ты разам з там дзяўчатамі, дарэчы, сваімі там ці з іншымі калегамі збіраўся, ішоў просто там у кожны паб там ці кавярню, ці яшчэ што там дзе-нибудь там па нейкай вуліцы, там умоўна па новаму свяце, і ў кожны заходзілі і спявалі. Ну і как бы такія у вас былі практыкі. Працягваеце такое? Гэта актыўна асабліва пачалося з гуртамі касары. Калі мы толькі в 23-м распачаўся мой курс мужчынскіх спеваў, гэта былі такія практычныя заняткі. Мы прыходзілі, прычым мы выбіралі беларускія пляцоўкі, тады яшчэ была сцэна Хмельна, і пачыналі сцэна Хмельна, там 2 песні паспявалі, пашлі в наступную, перайшлі у Карму, потым Бірстейшн, і вось прыходзілі 2-3 песні, спявалі і ішлі далей. Да, это была такая традыцыя класная, і ще называли спеўны дэсант, пагналі, спяваем. Вось якраз это было ў лістападзе. Ну, а цяпер? Пакуль не ходзім, уже пастарэлі. Уже ўсё, замацярэлі. Не, мабыць, это яшчэ той момант, што я не ўжываю алкаголю. Вот я вырашыў не ўжываць алкаголю. І ўсё. І ўсё. І жыццё пайшло пад адну. І ўжо навошта в паб ісці, в півны, просто сидзець і спяваць. Ну, можна на сцэне пасвяці ще дзесь. Можна просто збірацца спяваць. Калі цёпла на вуліцы, вельмі круто. А пра сяброў ты падумаў? Я не п'ю, поэтому не пойдем. Мы у Берліне, калі былі пасля выступу, заселі, і там быў нейкі нямецкі паб, і просто спявалі вельмі круто. Там чалавек, колькі нас было. І столікі там сидзелі, замежнікі, все хлопалі, цікавілись, што за песні, на якой мовы. Ну, заўсёды пытанне, да, вот, калі спяваць там мужчынскі калектыў, адкуль это, што? І часцей за ўсё гэта штосьці зусім новае. Што гэта мы беларусы, якія спяваем мужчынскія песні. Так, гэта скласці пазл. То есть ёсць там, напрыклад, украінцы, якія могуць спяваць, грузіны, ну, беларусы, окей, добра. Ну, ладно, да. Добра, давай тады да іншую тэму, але праз пераход такі невялічкі. Апроч афішаў, якія мы зараз пакажам, у цябе вот ляжыць тут на стале нейкая яшчэ каперта. Што гэта, пахваліся? Гэта у нас адбывалася мастацкая рэзідэнцыя, якраз травень 25 год, і тут прадстаўлены працы всіх рэзідэнтаў, якія былі ў нас на нашай рэзідэнцыі. Это была 9-я рэзідэнцыя, і напрыканцы мы зрабілі, о, прикольно, адно і тое ж, праца пра паўтор адных і тых жа памылак беларускім грамадствам на працягу многіх гадоў.
вось такая классная грань. Ну то бок это кароткая гісторыя беларускага народа. Ну і все вельмі розныя мастакі таксама і удзельнічалі, і была такая насычаная праграма, таксама выстава была, і на памяць мы зарабілі, асабліва прапанавалі тым, хто падтрымлівае дом творцаў, вось такую серыю паштовак 9-й рэзідэнцыі. То бок, умоўна кажучы, гэта і як просто такія прыгожыя карцінкі, умоўна кажучы, і працы створаныя падчас гэтай рэзідэнцыі. Але можна іх сапраўды як паштоўкі адпраўляць па пошце. Так, і мы дорым нашим партнёрам і всім спонсорам, які нас падтрымліваюць, все, хто донацілі, і я думаю, мы гэта зробім абавязкова, будзе каталог нашага пленэра, таксама можа будзе выйдзе каталог, які можна будзе пабачыць працы этого мастацкого нашего сённяшняго пленэра. Так что ідзем далей, хочацца таксама візуальна. У нас ёсць сайт, дарэчы, можна заходзіць, і вось калі кажуць, як можна падтрымаць дом творцаў, просто лепш, як можна падтрымаць мастакоў, вельмі вялікая колькасць карцін, і калі хтосьці хоча, там розныя кошты, ёсць розныя мастакі, калі просто падтрымаць мастакоў і набыць сабе ў падарунак ці камусьці ў падарунак, ці просто ў свой дом, кватэру вельмі добрый твор мастацтва, тым самым падтрымаць сучаснае беларускае мастацтва, можна ў нас на сайце набываць карціны. І часам я бачу, што асабліва беларусы Амерыкі добра вось адгукаюцца, і часам вось дасылалі і в Амерыку некалькі карцін, в Польшы бываюць, набывае таксама творы мастацтва беларускага. Так что, калі ласка, заходзьце на сайт і набывайце карціны, такім чынам і прыгожа сабе зробіце у кватэры і падтрымаеце беларускіх мастакоў. Давай, Сяржук, перайдзем да асноўнай тэмы, в прынцыпе, нашай сустрэчы. Ужо не раз мы так сёння узгадывалі гэтую тэму. Мужчынскі хор, спеў, мужчынскія спевы. А вот можна прадэманстраваць. Вот ты можаш зараз заспяваць, каб уяўленне. Ну, то есть хор і хор сабе. А чым вот мужчынскі менавіта хор адрозніваецца ад звычайнага хора? Это нейкая тональнасць, гэта нейкія асаблівыя спевы. Вот прадэманструй. Так, я патлумачу, па-першае, да, што чым розніца хора ад гурта. У нас уже гурт, у нас 8 чалавек, і хор — это ўжо такой шматгалосны спеў, часцей за ўсё гэта па партыях, барытана, тэнара і так далей. То гурт — это часцей за ўсё, это двухгалосны, трохгалосны, і традыцыйны мужчынскія спевы можна ахарактарызаваць так, што іх спявалі мужчыны ў Беларусі ў пэўны час. Гэта былі песні рэкруцкія, ваяцкія песні, былі бяседны, калі можна было в прынцыпе увесь час спяваць. І былі яшчэ жанры, як касарскія песні, валачобныя песні, часам маладзецкія, любоўная лірыка, і такі асобны рэпертуар. Ну а заспяваць, каротенькі куплетик. Ох, у лузе на ставочку на воде, ох, у лузе на ставочку на воде, там катаўся гарны хлопец на човне, там катаўся гарны хлопец на човне, але мне уже не хапае вось гэтай часткі хлопцаў, тому что это уже такі на некалькі галасоў. То есть калі я уже сольна спяваю, разумееш, эта песня гучыць на некалькі галасоў, і каб ужо гэта былі плечы, да, вось разам. І тую самую песню, которую заспяваў, можна на нашым альбоме паслухаць, які вось толькі літаральна недавно выйшаў. Пра альбом трошку пазней. Усё ж такі мужчынскія спевы, мужчынскія песні. То бок жаночы голас тут ніяк не ўклінецца, не пасуе, не падыходзіць, ці вот як ён працуе? Заўсёды вось той же вядомы наш такі самародак Степан Дубейка, ён со сваёй жонкай спяваў, і яна, напрыклад, вось часцей за ўсё в гурце, да, былі галасы, якія спявалі асноўную партыю, і быў падвод, называлі, той верхні голас, які падводзіў. Вось он там вёл сваю партыю. Часам, калі з жонкай спявалі, ёсць яна падводзіла. Калі ж ёсць в гурце жаночы голас, ён заўсёды падводзіў. Вот. Калі мы збіраемся з мужчынамі толькі, да, гэты падвод робіць іншы чалавек, мужчына. І, ну, ёсць, конечно, ёсць розныя змешаныя, але я зразумеў, што мне зараз адпавядае, і вось у гэтым я хочу зараз быць. Таксама вельмі шмат слухаю запісаў вось мужчынскіх спеваў. Іх не багата, але ёсць, дзе паслухаць на традыцыі, і у
архівах у мяне хапае запісаў. Вось мы на них вучымся, мы спрабуем іх разабраць, якія яны, чым адрозніваюцца, напрыклад, там песні з Лельчыцкага раёну і песні, напрыклад, Салігоршчыны, там Віцебшчыны і так далей. І вучымся, то бок агулам, калі спяваюць мужчыны, ствараецца, як кажуць, іншы вайб, да? Іншая энергетыка, іншы настрой і нават танальнасць. Калі хлопцы спяваюць з жанчынамі разам, то хлопец заўсёды выконвае функцыю такога падмурку, да? Он дзесьці ўнізе спявае, часта басіць. Калі хлопцы спяваюць разам, яны могуць высока спяваць, як ім зручна. Вось, таму тут трэба падладжвацца весь час. Калі хлопец з дзяўчынай спявае, тут трэба падладжвацца. Жаночы голас на актаву вышэйшы спявае тую ж партыю. Тут розныя ёсць асаблівасці. Ну, плюс, канешне, калі з'яўляюцца жанчыны, то і хлопцы па сябе пачынаюць паводзіць трошкі па-іншаму. Калі хлопцы з хлопцамі, то другая гісторыя. Так. Карацей кажучы, шмат нюансаў. Так, тут можна казаць, да, распавядаць шмат, да. Але просто так, как бы, такое прэтэнзій не было. Што за сексістскі падыход такі? Не, у нас же все просто. Мы просто спеваем мужчынскія песні. Гэта, ну, вось так наш накірунак. І мы максімальна в ім спрабуем быць. А на канцэрты, канешне, прыходзяць дзяўчаты, і мы для них спяваем. І ёсць, я упэўнены, тыя песні, якія яны больш за ўсё любяць, якія мы выконваем. І на канцэрце таксама рады бачыць там на першых шэрагах. Ну, гэта зразумела, прыхільніцы, усе справы. Калі браць рэпертуар, ты ўжо трошку закрануў, але ўсё ж такі, паколькі такі вузкаскіраваны, мужчынскія спевы, мужчынскія песні, наколькі гэта багаты рэпертуар у беларускай спадчыне спеўнай? У нас агулам, канешне, жаночы рэпертуар, і тое, што жанчыны пераважна, вось, і толькі яны выконвалі абрядавыя песні, абрядавы рэпертуар, гэта пачынаючы там з веснавых, там гуканне весны, там і так далее, потым летняе жніво, потым восеньскія песні, то мужчыны часцей яны выконвалі, я кажу, што такія ваяцкія, рэкруцкія, ну, бяседныя маглі все выконваць, і жанчыны, мужчыны, хлопцы там часам самі па сабе збіраліся ў хаце, спявалі, жанчыны там пралі, там ткалі, размаўлялі, нейкія такія сяброўскія былі таксама бяседы, спявалі свае песні. Але вось можна адзначыць, што мужчыны у свой час заўсёды это была мужчынская традыцыя, спявалі велікодныя песні. Калі хадзілі на Вялікдзень, цяпер это Пасха, хадзілі па хатах і спявалі мужчыны. Вось это фіксуецца, нават зараз захавалася вёска, дзе кажуць, не, у нас мужчыны па сёння ходзяць, спяваюць валачобныя песні. Таксама то, што я папулярызую лірніцкую кнігу, і зараз таксама ее ўжо дарабляю, хутка будзе яна, і там шмат гісторыі пра то, што ось гэта традыцыя мужчынская, калі лірнікі хадзілі, іх называлі дзядамі, хадзілі, спявалі песні. Это конкретно мужчынскі рэпертуар, які пазней перайшоў ужо і в жаночы рэпертуар, таму што, ну, традыцыя прервалася мужчынская, часам, я кажу, сыходзіла частка спевакоў тых жа лірнікаў, гэта традыцыя таксама гублялася. То жанчыны былі пераемніцамі. Часам, нават, я кажу, прывожу прыклад лірніка Івана Сарокіна з Салігоршчыны, яго дачка Матрона, якая памятае весь яго рэпертуар. І вось я, дзякуючы ёй, граю на ліры гэтай песні, вось якая яна ад свайго бацькі памятае. Так, Вожык патрыёт, дзе ты бегаў? З пытання пра тое, што адбываецца з домам творцаў, мы пачыналі нашу размову з Сяржуком, так што як эфір закончыцца, вернешся да пачатку, паслухаеш і паглядзіш. Так коротка, пакуль што, ну, прынамсі, да Новага года з домам творцаў усё у парадку. Зараз лаецца пленэр, так што, калі ласка, а вот што будзе ў наступным годзе, про тое мы паговорым у наступным годзе. Калі казаць пра новы альбом ці першы альбом, я так разумею, ўсё ж такі дэбютны першы альбом Касароў, колькі гурт існуе? 3 гады? 2 гады. Роўненька ў лістападзе мы нават так абазначылі прыблізна это 20 лістапада. У 23-м годзе мы назваліся Касарамі, пачалі вось рабіць гэтыя спевы, хадзіць, і адбыўся нават першы выступ, і тады пачалася вся гісторыя. І у гэтым годзе праз 2 гады у нас 2 даты важныя. Гэта наш дзень народзінаў і выхад першага альбома. І прычым тыя песні, якія в альбоме, это тыя песні, на якіх мы вучыліся. Хацелася гэта зафіксаваць, хацелася гэта данесці. Над чым мы вучыліся, над чым мы знаёміліся з гэтым мужчынскім рэпертуарам. Вось гэтыя все асноўныя песні вайшлі в альбом.
То бок вот ты апярэдзіў трошку маё пытанне, але удакладні яго пра адбор рэпертуара для першага альбома. То бок вы вучыліся на гэтых песнях, вы іх добра выконваеце, ну і ўзялі іх і склалі ў першы альбом. То есть не было такого, вот выбіраем лепшае, гэта ж дэбютны альбом, мы на гэтым вучыліся, песні хорошая, але вось вот гэта вот хітовае. Ну штосьці не вайшло, дакладна не вайшло, таму што мне таксама я думаў пра саму стылістыку і кампанаванне альбома, і нават там ёсць цікавы момант, што ёсць уступ у альбом, такая ўжо вакальная кампазіцыя, якую мы самі прыдумалі заспяваць, і ёсць фінал, это развітанне з альбомам. То бок не проста традыцыйныя песні, і акрамя таго доўга думалі і падумалі, ось якія музычныя інструменты могуць яшчэ гучаць у мужчынаў. Яны ж не на всіх гралі інструментах. І, канешне, ось вельмі шмат узгадак і, в прынцыпе, скрыпакі. Былі таксама мужчыны, вельмі шмат, асабліва там музычная капэла на вяселля, скрыпачка, ну, дудары таксама былі, да, і скрыпачка, барабан. І у нас вот якраз захацелі так максімальна да гэтага прыйсці, што у нас ёсць асноўна там рытм-секцыя, у нас ёсць вялікі барабан у творах, ёсць бубен, духавыя, на чым я граю, это дудкі мае, жалейкі, акарыны і все такое. І, канешне, мы запрацілі Матея, таку вельмі крутога мастака польскага, мастака вже, скрыпача, і ён грае з намі адну песню, таксама беларускі танец з падушачкам. Так што на альбоме можна пачуць не толькі спевы, але две такія аўтарскія кампазіцыі і два інструментальных творы. Так, хацелася таксама, акрамя спеваў, ну, традыцыі, вядома, што не маглі ўвесь час только спяваць. Заўсёды сканчаліся спевы, пачыналіся танцы. Ці наадварот, паспявалі, патанчылі, паспявалі, патанчылі такога. Ну, дарэчы, Вожык Патрыёт арыентаваўся ўжо ў часе і ў тэме размовы і задае слушнае пытанне. А Касары гэта ўжо калектыў, які сфармаваўся, ці людзі могуць далучацца? Вось тыя ж спевы з-пад моста, там даволі адкрыты фармат. Ну, от сапраўды, як у вас? Вот, да прыкладу, я тут сяжу каля мікрафона, вырашу, і я таксама спяваць хачу, у мяне тоже голас. І што? Касары все сфарміраваныя, і мы ўжо прайшлі этапы, то есть мы уже 2 гады, спіна да спіны, плечо да плеча, і новы удзельнік, это, вядома, это і новая дынаміка, і это іншы, можа быць, і спеўны ўзровень. Тут уже мы прайшлі не одну сцэну, і альбом уже запісалі, таму Касары, все, яны скампанаваны, зроблены. А я, акрамя таго, праводжу, у меня пачаўся новы курс мужчынскіх спеваў, там толькі мы пачынаем, туды яшчэ можна далучыцца. Так што калі хлопцы, мужыкі, які хочуць прыйсці, пачаць вучыцца, і там все ад пачатку, ад дыхательных практыкаванняў да гучанняў, да агулам знаёмства з традыцыяй мужчынскіх спеваў, то можна далучацца кожны панядзелак у беларускім моладзевым хабе да жынкоў 6А у нас праходзяць гэтыя заняткі. Так што можна напісаць мне, можна агулам звярнуцца і зробім праслухоўванне і далучаем в новый склад. І вот глядзі, вот такія вот твае заняткі, і ты глядзіш, вот ёсць там людзі, і пэўная іх частка, ці ўсе паступова, ну ты бачыш, што сфармуецца новы калектыў. І што, ёсць такая магчымасць, што будзе створаны яшчэ адзін гурт, там, умоўныя, аратыя. Вот ёсць Касары, будуць аратыя. Я на все гляджу пазітыўна і з перспектывай. Я ўжо бачу, што вось мой малады склад хлопцаў, які прыходзяць на заняткі, мы ўжо выконваем 3 песні і хутка зробім зноў гэты спеўны дэсант. Мы зноў дзесьці з'явімся ў варшаўскім пабе і будзем практыкавацца спяваць мужчынскія песні ў пабе. І я думаю, чым далей это будзе ісці развіццё, навучэнне, я бачу рост, калі сапраўды людзі зацікаўленыя, калі не проста прыйсці пабадзяцца, а менавіта у людзей ёсць мэта вучыцца, ёсць мэта дазнавацца, паглыбляцца фальклор, таму што фальклор не терпіць нейкай такой паверхоўнасці. Вось, калі ты ідзеш, і часам кажу, што людзі, які прыходзілі, хтосьці менш цікавіўся, хтосьці больш, але далей гэта яшчэ больш зацягвае. І ўжо людзі там, ты ж Касары зараз не бачаць сябе без мужчынскіх спеваў. Просто это частка нармальнага мужчынскага жыцця. І вот уявім сабе створыцца, ну, складзецца яшчэ адзін калектыў.
з тваімі ўсімі шматлікімі там колькі десяткаў праектаў цягнеш, яшчэ адзін дадатковы пацягнеш? Конечно, той, што будуць яшчэ зацікаўлены людзі, я толькі за. А яшчэ ведаю, што і кажу, што таксама в нейкім моманце пасля нашай сустрэчы утварыўся гурт мужчынскіх спеваў таксама у Познані, і яны называюцца валачобнікі. І супер класна, і калі будзе можа-небудзь такі фестываль мужчынскіх спеваў, калі прыедуць і валачобнікі, ёсць яшчэ файны гурт стажары у Мінску, ёсць гурт асочнікі з Падляшша, таксама Дарафей Фіонік, папулярызатар беларускай культуры на Падляшшы, ёсць вось валачобнікі, касары, ну і яшчэ больш было гуртоў, я толькі за, а я ў гэтым зацікаўлены, чым больш мужчынскіх спеваў, тым лепш. Умоўна кажучы, вось жыве, апынуўся чалавек у эміграцыі, жыве, паступова там сацыялізуецца, інтэгруецца, там, умоўна кажучы, там уваходзіць там у гэтае грамадства і, можа быць, нават ужо так размываецца яго ідэнтычнасць, і тут ён раптам жаданне пайсці паспяваць, трапляе вось у гэты вір беларускіх спеваў, мужчынскія, не мужчынскія, проста хор, і гэта спрыяе, атрымліваецца, захаванню нейкай сваёй ідэнтычнасці за мяжой. Першае, так. Два, мы реально так працягваем эту нітачку сувязі са сваёй бацькаўшчынай, са сваім такім разуменнем, хто мы, што мы. І тут яшчэ момант тэрапеўтычны. Часцей за ўсё мужчыны не ходзяць да псіхолагаў, там на нейкія йога-практыкі, яшчэ штосьці, ну ці ходзяць, добра. Але, кажу, спеў таксама вельмі добра, як уплывае на тонус, уплывае на ўнутраны стан, на гарманізацыю сябе. Чаму так было заведзена ў вёсках, да? Там нашы дзеды збіраліся, ледзь не кожны вечар спявалі. Потому што штосьці там былі нейкія праблемы, і калі ў войска забіралі таксама, кудысьці забіраць невядома што, можна так сядзець пакутваць, а можна пачаць спяваць, і ўсё, і ты ўжо больш настраиваешься на сябе, на наваколле, на гэтую сітуацыю. І акрамя таго, што кажу, гэта і сувязь са сваёй культурай, гэта і прарастанне. Вось мы тут, нам хочацца зрабіць сваю выспачку, да, сваю выспачку, хто мы, што мы. І гэта выспачка вось нашай культуры. І мы яе будзем захоўваць, і яна будзе жыць. Так можна далей інтэгравацца, можна знікнуць, можна агулам згубіцца. А другі момант, што чапляе заўсёды, гэта, да, сапраўды спевы нясуць вельмі добры пазітыўны вынік. Як і целесны, так і эмацыйны, унутраны, духоўны, гэта такі моцны складнік, так. Дарэчы, тут уже нам наши гледачы придумали і назву для вашага новага гурта, вот наступнага. Кавалі. Кавалі? Пишуць, ёсць касары, будуць і кавалі, каб косы не сканчаліся. Так, блізкія назвы ска пачынаюцца. Ну і тады выступы, калі сумесныя, будуць 2К. Дарэчы, вось мужчынскі курс ходзіць хлопец, якраз каваль. У Беларусі он каваль быў. Ось каваль не по прозвішчу, а по сапраўднаму. Так. Ну вось бачыце, как бы сам Бог, як кажется, і вожык патрыёт павелелі. Ну і на завяршэнне ўсё ж такі першы альбом дэбютны мы маем, і калі мы маем прэзентацыю. Адзіная прэзентацыя, і спадзяюся, мы паедзем далей ужо ў наступным годзе па іншых гарадах, але адна прэзентацыя такая яскравая, вялікі канцэрт касароў адбудзецца ўжо ў гэтую нядзелю 30 числа, Квадрат, Шведска 24, студыя 200. Вось там мы всіх чакаем, каб прэзентаваць, каб заспяваць і адзначыць гэты дзень разам з намі, таму што для нас гэта свята. Ну что ж, 30 лістапада, нядзеля, Квадрат Празкі, ўжо зразумела з назвы, што гэта Прага, той бераг Віслы, ад цэнтра на другі бераг. У прынцыпе, калі ласка, завітвайце, спасылачка шведска 2 рысачка 4, спасылачка на тое, дзе можна знайсці квіточки, ёсць у нас у апісанні і да гэтага стрыма, і у анонсе эфира на сайце. Але ось, калі ласка, kasaryband.com, заходзьце, і можна адразу здабыць квіточки і спрычыніцца да гістарычнай падзеі. Адзіны канцэрт у Варшаве з прэзентацыяй
першага дэбютнага альбома мужскога гурта «Касары». Так, і спяшайце, таму што там ужо, здаецца, амаль няма квіткоў, там ужо амаль все ўжо. Раз, два і абчолся, как гаварыў вядомы герой фільма. Так што, калі ласка, спяшайцеся, kasaryband.com, заходзьце, набывайце квіткі, калі паспееце. Дзякуй вялікі, Сяржук Доўгушаў, Зміцер Лукашук, слухайце, глядзіце, подписывайтеся, захоўвайце сваю ідэнтычнасць праз спевы. Прыходзьце на курсы да Сяржука і оттачивайте майстэрства, нават калі не умееце, навучыць. Так. Дзякуй, до сустрэчы і жыве Беларусь.